Гэта што, гэта я буду хадзіць у кавярню і плаціць за сваю каву? Што сур'ёзна? Мяне гэта выбешвае па шчырасці. За грошы працаваць сорамна, трэба ўсё рабіць бясплатна. Мы сваімі сіламі не можам дабіцца там пэўнага ўзроўню даходаў. Хлопцы, плаціце за маю каву. Дзе ты іх такіх нашла? Я не разумею даже. Усіх вітаем, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Дошкі-маткі». За матак сёння адказвае гаспадарня Ірына Новік. А давайте памяняемся. За матак сёння адказвае Даша Гардзейчыка. Я буду за дочак адказваць. За знатакоў сёння гуляе гаспадарня Ірына Новік, а ад гледачоў у нас сёння не прыйшло пытанняў, таму мы будзем здымаць падкаст «Дошкі-маткі», а не праграму «Што, дзе, калі». Мы тут сабраліся, каб паразмаўляць пра грошы, таму што мы беларусы і беларускі такія сціплыя, мы не любім размаўляць пра грошы, мы неяк так саромемся, калі шмат зарабляем, мы неяк так саромемся, калі мала зарабляем, і ўвогуле гэта такая тэра інкогніта, а потым аказваецца, што у мінцукоў, пасыкоў даходы ў 2 разы болей, чым людзей у рэгіёнах. Ну, увогуле, я так думаю, што за грошы працаваць сорамна, трэба ўсё рабіць бясплатна, таму што ж у нас сумленне ёсць, і мы такія шчырыя і дабра ўсім жадаем апроч сябе і гатовыя ўкладацца, асабліва жанчыны. Ну, я была б не супраць, калі б у крамах ежу раздавалі проста так, таму што ў нас ёсць сумленне, і за кватэру таксама мне б не давадзілася плаціць, мне б і так здавалі за тое, што ў мяне ёсць сумленне. Ну, так, і там, як там кажуць, што там за дзякую кішэню не пакладзеш, так? А у нас у Вільні кажуць, што за ачу не пастроіш дачу. Ось такі ў нас ёсць штук. Ачу, это дзякуй па-літоўску. Так, лабас-вака, гаспадарня Ірына, кіпсюкі-те. Усё нормально, спакойна, не перажывайце. Так, пакуль што нас не прымусілі мокіты за вісо, мы паразмаўляем пра тое, як Даша перыядычна ў інстаграме трапляюцца нейкія ваўчыныя цытаткі з нейкіх паблікаў у кантакце пра сапраўдную жанчыну. Вось, напрыклад, я працытую. Я на всякі выпадак дайце мне тое, што я п'ю, калі мне кепска. Давай, я трымаю, я гатова. У вас тут водка, гаспадарня Ірына, ці што гэта? Чысты спірт. Ты пабіжаеш. Так гаспадарня Ірына працытавала украінафоба Булгакова, а я пераходжу да цытатачкі, и тут нават з'явится картиночка, имоверно. Мужчина должен полностью обеспечивать женщину, иначе он, увага, дегенерирует. Очень хорошо. Так, и отбывается дегенератып. А скажи мне, для кого вот это вот, кто мэтавая аудитория гэтай вось этой штуки? Я думаю, что мэтавая аудитория жанчыны, а не мужчыны, канешне. Это менавіта жанчыны, каб яны ведалі, якога мужчыну шукаць. І з якім трэба адразу прыпыняць стасункі, калі ён раптам не хоча сябе забяспечваць. Ведаеш, я думаю, што мэтавая аудыторыя жанчыны, каб яны ведалі, якім чынам гнобіць тых мужчынаў, которые все-таки аказаліся з імі побач. Вось адзіная мэта гэтых цытатаў можа быць такая. Ай-яй-яй, зноў бедныя мужчыны. І феміністкі іх скуюць, і вось гэтыя традыцыяналісткі іх скуюць. Бедныя няшчасты. Насамрэч, я ведала адну асобу, у якой акурат быў мужчына, які цалкам забяспечваў, дарыў кветкі, айфоны, катаў на таксі, вадзіў у рэстараны, 8 год замахлярства. Потом, да. Потым яна яму насіла перадачкі ў калонію, і неяк усе гэтыя айфоны і кветкі акупіліся даволі хутка. Вось вам яшчэ одна цытатка. Настоящий мужчина должен обеспечивать свою семью, детей и жену. Я так разумею, что дети и жонка у поняток семьи не уваходят. Ну, это здаряется от часу до часа. Потому что он мужчина. Если мужчина этого делать не хочет, увага, пусть выходит замуж. Ну, мае права, як бы. Не ў Беларусі, але пару краінаў я яму падкажу, калі трэба выйсці замуж, без праблем. Сёння ўсё можна. Як вам, гаспадарня Ірына, уся гэта канцэпцыя з тым, што мужчына камусьці штосьці вінны, і заўсёды ён вінны не быць там падтрымкай, афігенным каханкам, добрым гаспадаром у хаце, а менавіта чалавекам, які будзе як банкамат выдаваць грошы па патрэбе. Ну,
я табе шчыра скажу, я вось такіх мужчын, которые як банкаматы выдаюць грошы па патрэбе, ніколі ў жыцці не бачыла жывымі, нават у зоапарку. Я б вельмі хацела паглядзець, як гэта адбываецца, ну хаця б, ну не ведаю, хаця б у якім-нибудь кіно таким, каб вот это, я хаця бы парадавалась. Спадарня Ірына, вось я кажу, я аднаго ведала, ну, праўда, ён не ў зоапарку, але ў клетцы таксама. Апынуўся таму што сапраўды я не вельмі разумею, як ва ўмовах гэтай нашай эканомікі мужчына можа зарабляць аж столькі. Я придумала, адкуль гэтая цытата Так. ўзяліся. Мяне асеніло тут это, в темечке меня поцеловал, боженька, і я зразумела. Гэта просто такія жаночыя мары, вось такія, што вось мужчына гэта той, хто нарэшце прыйдзе і этой манай небеснай цябе абсыпле, і грошай на ўсё будзе, а інакш хай ён выходзіць замуж. Атрымліваецца, што сапраўды ва ўмовах сучаснай рыначнай эканомікі, ну я слаба сабе ўяўляю чалавека, які, не будучы нефтяным магнатам, спадкаемцам... У Беларусі нефтяным магнатам вообще прям круто. Так, нафтавым магнатам у Беларусі. Спадкаемцам Ротшильдаў і Рокфеллераў адначасова. Недабітых у 37-м годзе, да. Ну, Беларусь, мы ж вяртаемся да зямлі, да, окей, да. Ну, это у вас у клетку недабітыя ў 37-м годзе. А у вас дабітыя, да, окей. У нас, слухайце, у нас белапалякі ўсіх дабілі, ўсё нармальна. У мяне ёсць гіпотэза наконт усіх гэтых ваўчыных цытатак прыўкрасных, што гэта такая фрустрацыя жанчын з нагоды таго, што мы сваімі сіламі не можам дабіцца там пэўнага ўзроўню даходаў, які нам патрэбны. І таму мы спадзяемся, што прыйдзе мужчына, і ўсё за нас павырашае і прынясе нам, як той дзяцел у дзюбе, ўсё тое, што мы пажадалі. Ну, з аднаго боку, гэта як бы абгрунтавана, бо жанчын абмяжоўваюць у даходах, жанчын абмяжоўваюць у росце па прафесійнай там лесвіцы, па нейкіх сацыяльных высотах, то бок жанчын не пускаюць, як бы кажуць, трэба мужчынам, бо яны кормяць сям'ю і як бы нібыта павінны, а з іншага боку на практыцы, ну так не заўсёды атрымліваецца. У мяне такое адчуванне, што паколькі існуе гэты разрыў у заробках, а па дадзеных, божа даруй, Белстата, жанчыны атрымоўваюць на 20% менш за мужчын. Мне здаецца, нават на 28, не? Мы зараз пераправерым гэтыя лічбы, але тое, што я глядзела, што прыбытак жанчыны гэта 80% ад прыбытку мужчыны. То вось гэтае пытанне, напрыклад, хто мусіць плаціць у рэстарацыях, хто каму мусіць што, колькі чаго дарыць. У мяне адказ адзіны. Вы бачылі разрыў у заробках? Няхай кампенсуюць. У мяне такое адчуванне, што тым, што мужчыны там саступаюць ад часу да часу месца ў транспарце ці штосьці, яны нам толькі працэнты аддаюць. З аднаго боку, мне падабаецца твой падыход, бо я таксама разумею, што мужчыны забралі, прыватызавалі частку даходаў, которые зарабілі жанчыны. Проста жанчыны не могуць это атрымаць. З іншага боку, гэта такі шлях у пастку. То бок, бо калі нехта за цябе плаціць пэўны час, то ты як бы патрапляеш у залежнасць. І калі гэта стасункі, ну, сямейныя умоўна, которые легалізаваныя, у которых прапісаная дзяржава абараняе жанчыну, у том ліку там пры разводах, не ведаю, пры яшчэ нейкіх праблемах, то гэта, ну, як бы ок. І жанчына можа сказаць, што вось я не працую, бо я адглядаю дзіця, там, альбо я цяжарная, альбо яшчэ нейкія пэўныя умовы, але я раблю тое-тое і маю права на там грошы мужчыны. Калі стасункаў такіх легалізаваных няма, то гэта можа быць небяспечна. Я б сказала, што нават калі ёсць легалізаваныя стасункі, тут жа ўключаецца вельмі псіхалагічна кшталту праблема, калі цябе хтосьці забяспечвае, у цябе ёсць вось гэты, ну, мяне забяспечвае, то я тут пасунуся, па-першае, па-другое, нашмат больш складана становіцца выйсці з такіх стасункаў. У мяне ўвогуле ёсць ідэалістычнае перакананне, што мужчыну і жанчыну, ці мужчыну, ці жанчыну, ці асоб любых іншых гендераў у стасунках не мусіць утрымліваць нічога, акрамя іх эмацыянальнай сувязі і жадання быць разам, ніякія там
псіхіятрычна, фізіялагічна, фінансавыя фактары, як гэта часта здараецца. Але я столькі раз чула, што як жа мы развядземся, у нас жа дзеці, як жа хто іх будзе карміць. Яшчэ цяжкасці жытлом. Кватэра адна, іпатэка там ці крэдит, ці яшчэ што-небудзь. Куды мы, як мы 3 пакоі размяняем на 2 двушкі? Ніяк. Абсалютна. І пры тым, што я ведаю пары, якія расставаліся і працягвалі выплачваць крэдыт за кватэру, ну, у іх была дамоўлена, што ладно, гэта кватэра не нам, гэта кватэра дзецям. Я больш ведаю кепскіх варыянтаў, на жаль. Магчыма, таму што проста калі добрыя, то пра іх маўчаць, а калі кепскія, то яны самі пра сябе гавораць, калі пасля разводу жанчына застаецца сам-насам з дзецьмі, і мужчына як бы дзяцей забывае, і аліменты не плаціць, альбо плаціць вельмі фармальна, з нейкіх белых доходаў, а ўсё, што не белае і вялікае, яно ўсё застаецца як бы. Ты сама так хацела, вось цяпер сама і валачы гэтае дзіця, нібыта гэта дзіця толькі жанчыны. Ну, вось гэтая гісторыя, што ў Беларусі, ну, прынамсі, можа ўтрымлівацца 25% прыбытку аўтаматычна. То бок не трэба чалавеку званіць кожны раз і казаць скінь грошы, просто ў яго аўтаматычна ўтрымліваецца заробак. Гэта я лічу такі светлы бок медаля. А з іншага боку, якая колькасць выпадкаў, калі жанчына знаходзіцца ў вымушанай эміграцыі, і мужчына думае, што ў яго карт-бланш на свінства, і ён цяпер нічога нікому не вінны. І зваротная гісторыя, калі мужчына з'язджае, і жанчына з дзіцём застаюцца ў Беларусі, і ён такі, што з мяне ўзяткі гладкі. Ну, так, Няхай беларускі суд цяпер мяне дагоніць з тымі аліментамі. Ведаю я адну вельмі вясёлую гісторыю пра маладога чалавека, у якога ёсць дзіцё у Беларусі, і ён зарабляе даволі добра, таму што ён акурат айцішнік. Але жонцы на картку, якая па наіўнасці сваёй ніколі не падавала афіцыйна на аліменты праз суд, ён скідваў там кшталту 700-800 рублёў. Тлумачыў ён гэта наступным: а я ж дзіцёнкам не бачуся. Так чаму я мушу? Ну, вочы не бачаць, сэрца не баліць. Ёсць адчуванне, быццам мужчыны могуць нейкімі быццам бы аб'ектыўнымі абставінамі патлумачыць сваю сквапнасць у любой незразумелай сітуацыі. Нават калі гэта датычыцца дзяцей, жонак і блізкіх людзей, колькі я ведала гісторыі, калі, напрыклад, жанчына трапляе за краты, і мужчына такі: а ўсё, а ў мяне лапкі, я сыходжу. Нават не таму, што для яго гэта псіхалагічна неяк цяжка, вось гэта што, збіраць перадачы, штосьці, кудысьці весці, за адвакатаў плаціць. У цябе ёсць мама, мяне не хвалюе. І вось гэтае нежаданне браць адказнасць, якое пры гэтым можна вельмі лагічна патлумачыць, і ніхто себе за гэта не асудзіць, ну, мяне гэта выбешвае па шчырасці. Ну, мне не хочацца гомафобную такую штуку агучваць, але мне, бачыш, вельмі хочацца сказаць: ну, хай тады выходзяць замуж. Вось як у той тваёй прекраснай цытатцы. На жаль, гэта так. Я не ведаю, як гэта прывязаць да грошай. Мне здаецца, што такімі стэрэатыпнымі, кшталту традыцыйнымі штукамі мужчын прывучаюць быць безадказнымі, то бок не несці адказнасць, і прывучаюць думаць, што грошы замяняюць сумленне, грошы замяняюць бацькоўства, грошы замяняюць уменне камунікаваць. Нібыта, калі ты прыйшоў, кінуў зарплату на стол, то все, табе ўсё можна. Ну і гэта ж нараджае і зваротны такі бок, калі жанчына там такая: все, нарэшце зарплату вось мне далі, і трэба заплаціць за кватэру, за гурткі, за дзяцей, там адкласці на ремонт, на адпачынак, на нешта яшчэ, і потым той мужчына скардзіцца, што вось у мяне зараз няма грошай, мушу прасіць кожны дзень там 2 рублі, не ведаю, на піва, там, на абед, на нешта яшчэ. Таксама такі перакосны, вельмі круты. Мне не падабаецца. Вот калі б можна было неяк інакш, ну, было б, напэўна, лепш. Я ведаю, мне одна моя каліжанка расказвала, што у іх з мужам, 2 мае каліжанкі расказвалі, што у іх з мужам з адным і тым жа мужам 2 каліжанкі. Не, 2 мужа, 2 каліжанкі, што у іх раздзельныя бюджэты, і яны як бы, ну, дамаўляюцца, хто за што плаціць. Там, хто які месяц плаціць за кватэру, хто які месяц, там, хто аплочвае адпачынак, ці яны разам аплочваюць, там, хто дзецям у школу нешта збірае і так далей.
А вось тут, спадарня Ірына, я вам мушу сказаць адну страшную рэч. У маім ідэальным свеце, канешне, асобныя бюджэты, а тыя рэчы, якія мы робім сумесна, мы на іх скідваемся пораўну. Але ў мяне з падсвядомасці адкульсьці выпаўзае гэтая традыцыйная дзяўчына, якая кажа: я так-то тут прыгажуня у сукенцы. Гэта што, гэта я буду хадзіць у кавярню і плаціць за сваю каву? Што сур'ёзна? Гэта я буду жыць з мужчынам і скідвацца на палову камуналкі? Як это? Я што, сябе не паважаю? То бок адчуванне, што як быццам калі ты пагаджаешся на стасункі, дзе вы роўныя, то ты як быццам бы наадварот аказваешься не ў роўнай пазіцыі, а як быццам бы у цябе штосьці забіраюць. Так, конечно, ты не ў роўнай пазіцыі, бо ты, каб быць вось прыгажуняй, ты заплаціла за парикмахера, за касметолага, за моднае адзенне кожны раз у новым сезоне, правда? Ты там заплаціла за эпіляцыю, за якую-нибудь супер-пупер бялізну, за чулкі, которые рвуцца часцей, чым мужчынскія штанішкі, да? За упрыгожванне. Ну так, ты за ўсё за гэта заплаціла. І плюс да гэтага табе на працы за тую самую работу, которую робіць мужчына на аднолькавай пасадзе, заплацілі менш трохі. Ну, і трохі на 20%. Ну, як мінімум, да. Ну, і ты такая прыходзіш, у тебе зарплата меншая, а нібыта абавязкі ў сям'і тыя самыя фінансавыя, і вось тебе падвойная, патроеная нагрузка зноў узнікае. Ну так, я разумею, чаму табе крыўдна. Адсюль выснова: хлопцы, плаціце за маю каву. Я думаю, нам ужо самы час заводзіць які-небудзь там Patreon ці Buy me што-небудзь coffee. такое. О! Так, buy me кофе, што-небудзь такое, і ахвотныя скінуць туды некую пэўную капейчыну, могуць ні ў чым сабе не адмаўляць. А мы са спадарняй Ірынай радасна гэта ўсё прап'ем пасля чарговага візіта да парикмахера і касметолага. Між іншым, калі казаць менавіта пра нашыя прекрасныя медыа і іншыя нашыя месцы працы, спадарня Ірына, ці стыкаліся вы з тым, што на аналагічнай пасадзе чамусьці мужчыне плаціць больш? Таму што я толькі чула гэтыя гісторыі кшталту: давайце хлопчыку заплацім больш, ну ён ж хлопчык. Але сама з такім не стыкалася, таму што усе гэтыя, ведаеце, дамовы пра неразглашэнне сваіх прыбыткаў, усё астатняе, і я магу толькі ўяўляць, колькі зарабляюць мае калежанкі, але дакладна я не ведаю. Я не буду таксама казаць канкрэтныя нейкія сумы, але у большасці медыяў незалежных сістэма аплаты ганарарная, і умоўна ёсць панятак там, колькі каштуе тэкст такі, колькі каштуе матэрыял сякі, колькі каштуе там рэпартаж, колькі каштуе гісторыя, і у прынцыпе рэдактару абсалютна не важна, мужчына напісаў ці жанчына, таму ўсё залежыць ад прадуктыўнасці. То бок, колькі ты зробіш матэрыялаў, якога памеру, такая будзе зарплата. Іншае пытанне, што у жанчын, журналістак, могуць быць яшчэ абавязкі нейкія пэўныя дома, могуць быць дзеці, могуць быць бацькі, можа быць яшчэ нешта. Ну, тут ужо і яна як бы не зможа напісаць столькі, сколькі мужчына. Магчыма не. Вось. Але фармальна розніцы не будзе. Мне падабаецца гэтая сістэма, калі колькі кудзелі напрала, столькі грошай і атрымоўваеш, таму што гэта, канешне, анулюе ўсе нашыя дасягненні сацыяльнага грамадства, але Ну, як бы эміграцыя. Эміграцыя вельмі шмат у нас адняла, і ўсіх гэтых сацыяльных штук іх проста няма. І калі раптам чалавек сутыкаецца з праблемай, там, не ведаю, захворванне, цяжарнасць, узрост, там, траўма, калі раптам нешта такое здарыцца, мы будзем проста у пажарным парадку вырашаць у кожным выпадку, шукаць нейкія вось такія рашэнні. Гатовага рашэння няма, як было там у мірныя часы у прекрасным хрустальным сасудзе. Ну, гэта ў вашым канкрэтным медыа вы так гатовыя ўсё кінуць і пабегчы, збіраць грошы і шукаць сродкі, але я сабе ўяўляю, што ў некаторых іншых скажуць: ну, зацяжарыла, твае пытанні. Не думаю. Не? Думаеце? Мне здаецца, што я спадзяюся, што у нашых прекрасных незалежных медыях такога не будзе.
Бо у нас людзі тыя, которые засталіся ўжо праз там колькі гадоў эміграцыі, там ужо застаўся цвет золата. Ужо ўсе, хто былі больш-менш, каму можна было сказаць: ай, ладно, не будзе цябе, Бог з табою, тыя ўжо адсеяліся самі. Зараз засталіся самыя такія, которых шкада і за которых будзем змагацца. Гаспадарыня Ірына, вы ведаеце, што вы зараз двойчы працытавалі Макса Каржа за гэты выпуск? Боже, няўжо. Па-першае, калі вы казалі пра грошы, деньги заменили все, деньги заменили воздух, а вось зараз вы працытавалі, што остались лишь самыя стойкія. И среди всех своих остались лишь самые стойкие. Ну, окей, я не адзінока, боже. Ну, не, просто пра тое, што відавочна Макс Корж гэта геній сучаснасці. У школе я яго не ацаніла, а потым вырасла, поняла, што называецца. Скажыце, калі ласка, гаспадарыня Ірына, за якія такія тавары і паслугі вы плаціце рэгулярна, а мужчыны звычайна не плацяць? Ой, цудоўная тэма. Гэта так званы падатак на ружовае. Усе жаночыя штукі каштуюць аналагічныя мужчынскім, каштуюць трошкі даражэй, чым мужчынскія. Все вот гэтыя дэзодаранты якія-небудзь, гелі для валасоў, нават тыя самыя станочкі для галення, ўсё, што ружовае, ўсё, што для жанчын, я ўжо не кажу пра касметыку, духі усялякія там, супер, там все тыя тоналкі, цені, што там яшчэ бывае, манікюры, педикюры, вот это все мужчыны не робяць, а я за это все плачу. Гэтым разам без манікюра не паспела, мусіла адмовіцца ад манікюра, таму што трэба было ехаць на здымку. Я вам сэкономіла. Так, гаспадарыня Ірына, я вам яшчэ назову адзін артыкул расходаў, які я калі палічыла, мне аж дрэнна стала. Называецца ён тампоны, пракладкі і менструальныя кубачкі, каму што больш пасуе, а таксама сапутствуючыя абезболы ад усяго гэтага добра. Ну і там яшчэ далей, каму вільготныя сурвэткі, калі месячныя ў дарозе здарыліся, каму што, каму трэба пятнавывадзіцелем, потым пятны вывадзіць, усякія бываюць гісторыі, і сапраўды мужчыны за гэта не плацяць, а мы чамусьці мусім. Вось ужо за гэта я хачу грашовую кампенсацыю. Прабачце мяне, гэта таму што, 100 еўра штомесяц у мяне было ў Літве, вынь да палож. Слухай, ну так, зараз вось еўрапейскія феміністкі часта гавораць пра тое, што вось гэтыя сродкі гігіены, яны маюць быць бясплатнымі ў жаночых туалетах, таксама як ляжыць туалетная папера. Бо гэта не менш патрэбна дзяўчатам у такой сітуацыі. Я зараз падумала, што ў беларускіх туалетах абсалютна не заўсёды ляжыць туалетная папера. І мыла, да. Так, і памятаеце вось гэты туалет на аўтавакзале гродзенскім, куды, па-перша, трэба спусціцца. Так, з валізай. Гэта ўжо не для слабанервных, а потым там сядзіць такая мадам, яна глядзіць першы канал расійскі, у яе там ёсць маленькі тэлевізарчык, яна яго глядзіць, і яна, вось, я памятаю, ты плачеш, яна табе адрывае кавалачак туалетнай паперы і кажа: на. І я такая: ой, дзякуй вам. Ну, канешне, я не супраць, калі яна пачне выдаваць тампонныя пракладкі, седзячы ў гэтай сваёй, назваць, будачцы. А ты думаеш, там яшчэ застаўся гэты туалет? Трэба даслаць нашу спецыяльную корэспандэнтку ці корэспандэнта, няхай яны спраўдзяць. Там жа была рэканструкцыя нядаўна, можа і захаваўся. Ну, я думаю, што такіх месцаў цудоўных даволі шмат у Гродні, в обласці і іншых абласцях прыўкрасных. Таму што, напрыклад, ва ўніверсітэце у нас таксама не было ў туалетах туалетнай паперы. Гэта было просто, канешне, ты ідзеш у туалет, ты бярэш свае сурвэткі, што у цябе былі нейкія іншыя варыянты. Вось. Так што нам бы рэальна нейкі мінімум у выглядзе туалетнай паперы бы ад пачатку прыдбаць ва ўсіх публічных прасторах. А так, конечно, гэта вялікія грошы. Гэта вялікія грошы, которые мы плацім і которые дзяржава мелася б кампенсаваць, калі яна хоча мець здаровае наступнае пакаленне. Бо вось гэтыя сродкі гігіены, гэта жаночае здароўе, вось, которая трэба, каб жанчына магла нарадзіць пасля, калі захоча, конечно. Дакладна. Хочаце рэпрадуктыўныя ўсе гэтыя прыкалясы, так. Трэба не пасобе, а трэба вось адразу. Трэба ўкладацца ў жанчын, безумоўна. Так, якія ў нас яшчэ ёсць працэдуры? Ну, акрамя, канешне, манікюрчыкаў, педикюрчыкаў, вось гэта ўсё валасы падстрыч, завіць, закюрлі-гёрліць, я гэта называю. Вось, у мяне для гэтага ёсць
пенка, гель і яшчэ нейкая брызгалка, якую трэба брызгаць на валасы, але я ёй не карыстаюся. Вось, акрамя таго, у мяне яшчэ прысутнічаюць разнастайныя шампуні, якія ратуюць, калі абвастраецца сібарэйны дэрматыт. Тым часам мае сябры і хлопцы, калі ў іх пачынаецца сібарэйны дэрматыт, яны гэта нават не заўважаюць. Шчаслівыя людзі, так, шчаслівыя сібарэйны дэрматыт не заўважаюць. Супер. Занадта добра. Ну, акрамя таго, што гэта малапрыемнае фізічнае захворванне, яно, больш за ўсё бесіць, што гэта эстэтычна непрыгожа, калі ў цябе там шалушыцца скура. І хлопцам як бы пофіг, шалушыцца ў іх скура, не шалушыцца, прышчы пайшлі, да і ладна. Я думаю, многія не заўважаюць нават калі ў цябе нешта такое здараецца, але ж ты сама сябе за гэта кусаеш нашмат больш моцна, чым хто-небудзь яшчэ знешні. Таму што ты дзевачка, і ты павінна быць заўсёды на вышыні. Годная. Але, спадарыня Ірына, я прыдумала, як сэканоміць. Паколькі мы дзевачкі, і мы мусім быць худзенькія, трэба менш есці. Вось, і на сэканомленыя грошы ўжо рабіць манікюры, педыкюры, адрошваць веі і ўсё астатняе. Я табе скажу, што гэта не працуе. Менш есці гэта не варыянт абсалютна, таму што вось надвага можа быць не таму, што ты ясі шмат, а таму, што там што-небудзь са здароўем, з гармонамі, з усімі астатнімі штукамі. І тады высвятляецца, калі ты сходзіш да доктара, дасі мільён грошай за аналіз, і табе скажу, што ой, дык вам трэба не менш есці, а там есці бялковую якую-небудзь ежу, альбо з жалезам, альбо яшчэ што. І яшчэ мільён грошай патраціць на таблеткі усялякія, на вітаміначкі. І тады, вось я не ведаю, як жыць. Тады проста трэба как это, дай бог мужа богатого. Вот. Ага, крыніца белка. Да. Мушу сказаць, спадарыня Ірына, што калі здаровы чалавек, здаровая жанчына перастане есці, то ў яе перастануць ісці месячныя даволі імаверна. І яшчэ адна праблема вырашыцца. Кардынальнае рашэнне ты сёння прадлагаеш. Так, слухай. але там яшчэ, ведаеце, у камплекце ламаюцца пазногці, выпадаюць валасы, са скурай штосьці непрыемнае пачынаецца, то бок потым усё адно прыйдзецца. Ну і як бы усё я не ведаю, кампенсаваць. ці атрымаецца нарадзіць, калі ўжо мы з боку дзяржавы глядзім, то як бы тут эканоміць на жанчынах ізноў невыгадна. Дакладна. Я правіла дзяржаве ўсё-такі неяк плаціць жанчынам больш, чым мужчынам. Ну, так, Я лічу, проста мусіць быць дадатковы падатак на мускуліннасць, і гэты падатак будзе накіроўвацца не ў бюджэт, а напрамую жанчынам. Супер. А як будзем вызначаць, які мужчына якой жанчыне мае плаціць? Як Uber, спадарыня Ірына. Вы адкрываеце прыкладанне і бачыце, якія ў вас тут мужчыны ў радыусе некалькіх кіламетрах. Так. І то бок так, калі мы з тобой хочам каву, мы такія прыходзім у кавярню, садзімся за столік, адкрываем прыкладанне. Ага, тут трохі мужикаў тусіць. Супер ідея, супер. Надо айцішнікам падкінуць такую ідэю, каб яны нам прыдумалі такую прыладу. Толькі айцішніцам жанчынам, таму што, мне падаецца, айцішнікі ў такім выпадку або не пагадзяцца, або сыйдуць кудысьці ў падзямелле і не будуць вылазіць на свет Божы. Можа, гэта таксама не дрэнны варыянт. А як вы думаеце, спадарыня Ірына, на працягу нашага жыцця ці стала эканамічнай няроўнасці больш ці менш? Конечно, менш. Свет робіцца лепшым. Я думаю, што нават жанчыны майго пакалення, не кажучы ўжо пра папярэдніх, яны выходзілі замуж, яны мусілі выходзіць замуж, у іх не было шанса не выйсці замуж, проста таму, што не хапіла б грошай жыць адной. Альбо б гэта было проста самазабойства, а не жыццё, як оно і было ў многіх. Вось, і калі на табе і праца, і дзіця, і ўсё астатняе, і ты адна, і там проста этой жанчыны адзінокія яны біліся як рыбы аб лёд, каб проста забяспечыць фізічнае выжыванне. Маё пакаленне, ж так жаніліся, бо муж як партнёр, і як бы дваіх за кватэру плаціць за здымную лягчэй, яшчэ застаецца трохі на паесці і там дзяцей адзець, абуць у школу сабраць. Так было. Ну а зараз як бы сінгл жанчыны часам сябе цалкам ок адчуваюць.
Я, напрыклад. Мушу сказаць, што мужчынам яшчэ для выжывання трэба менш, таму што нам жаночая гендерная сацыялізацыя прадпісвае, ну, ўсё ж такі жыць у нейкай нармальнай кватэры. Там мусіць быць утульна, там мусіць быць неяк больш-менш інтымная прастора, там мусіць быць чыста. Там мусіць быць бытавая тэхніка, которая дазволіць нам адпачываць час ад часу. Хаця б стиралка, посудомойка, что-нибудь такое. Блендер, Блендер, кававарка, духовка. Да. Холодильник. Было б не дрэнна. Вось, тым часам як хлопцы могуць сабе дазволіць здымаць якую-небудзь кануру дзе-небудзь у падвале з прусакамі на палову. Ну, я не ведаю, что ты за хлопцаў таких? Где ты их таких нашла? Я не разумею, Даша. С кем ты водишься? Кто тебя? Кинь-каку. Что ты робишь? Ну, мяне насамрэч знаёмыя хлопцы, ім пофіг дзе жыць, абы быў ложак і інтэрнэт. У прынцыпе, ім больш нічога не трэба. Ядуць яны ўсё адно, тое, што Бог пашле, ну, дакладней, што яны ў краме знойдуць ужо гатовае, тое яны, ў прынцыпе, і ядуць, ці тое, што маці перадасць. Ну, трэба яшчэ лядоўню, калі маці перадае. Калі маці нічога не перадае, ну, то дашырак пагрызуць і, у прынцыпе, нармальна. А дзевачкі ўсе хочуць жыць прыгожанька, наводзіць уюты ў сябе. Слухай, я, конечно, давно не бачила молодых хлопцаў так это вот блізка. Я как-то так просто, ну, разумею, што яны недзе ёсць, недзе там павінны быць. Ой, ну, ты мяне просто... Всё моё тётяирское какое-то там ещество зараз хоча это пожалеть, обогреть, научить готовать драники, научить мыть подлоги и вообще рассказать, что там так жить нельзя с прусаками. Ну что ты? Я думаю, ты згущаешь фарбы. Таму, хлопчыкі, падпісвайцеся на тэлеграм-канал спадарні Ірыны, у яе там ёсць рэцэпт дранікаў. А я мушу сказаць, што... И мочанки, да. Драники и мочанка. Очень помогает мужчинам становиться самостоятельными. Я мушу сказаць, што калі вы ўспомніце свае інтэрнатаўскія будні, то у вас, напэўна, былі назіранні, што ў дзяўчынак у пакоях звычайна як? Ну, прыбрана ў іх, там прыгожанька, яны штосьці там нават для утульнасці павесілі нейкі плакацік, да хлопцаў заходзіш, матка боска, як ступіць на гэту зямлю? Чо ты хадзіла к таким хлопцам? У нас все хлопцы былі прыстойныя. У нас іншых не было. А, филфак, да? Филфак. Ну, так я ж училась там, где надо учиться хорошим девочкам. Там, где много хороших мальчиков, боже мой. Девочки, все идите в машинобудовничее что-нибудь. Вот какое-нибудь техничное такое. Вот это вельми развивая мозги, честное слово. Потом вот аналитический склад, ключ бывает иногда затеряется, но склад аналитичный присутничает. И ну, таких... Я не бачила таких хлопцев, про которых ты рассказываешь. Я не видела их живыми. Вось я праграмістаў акурат і апісваю. Значит так, нормальные хлопцы уже пасля 18 гадоў умеют сами и бульбу обирать, и посуд мыть, и ложек заправлять свой, и стирать свои там всякие штуки, калі у іх няма стиральной машины у хаце. Там, ну, и у гаражу избу зойдуць, и коня на скаку спыняць. Желательно. Вот как бы так, да. Ну, дай бог. Я просто вспомнила интернат на вулице Пролетарской, где жили филфак, педфак и физкультурный факультет. Боже, какой ужас. Вось там бывало весело, спадарня Ірына. И прусаки гэта не самое страшное з таго, что там водилось. Ну, прусаки у нас таксама былі, але і хлопцы былі нормальными людьми. Даша, бывают, честно. Ну, были в наше время. Вот в наше время, Даша. Добра. С прусаками жить, по воўчу быть. Цяпер пагаворым пра ролю медыа ў нармалізацыі ўсёй гэтай эканамічнай няроўнасці, таму што ад часу да часу мне трапляюцца загалоўкі, ну ладно, мне трапляюцца, яны спадарні Ірыне Сідорскай трапляюцца. Спадарня Ірына Сідорская пра гэта піша артыкулы. Вось, напрыклад, якія брыльянты выцепіла спадарня Ірына Сідорская. Хотел догнать жену по доходам. Белорус рассказал, как по франшизе открыл в Польше жабку. Тивось, например, мы не делим на твое и мое. Я зарабатываю в 4 раза больше мужа, и нам ок. Что не так с этими заголовками, спадарня Ірына?
Что-то как-то мне прямо вот хочется пожить у тым грамадстве, где я зарабатываю в 4 раза больше мужа. Вот я кольки себе памятаю, со всеми своими там 100-500 дипломами, наградами и всеми остальными штуками, вот кем бы я ни працавала, где б я ни была, моя зарплата была ровно полова от того, что заробляў муж. Вот честно, вот шчыра тебе скажу. Я і выкладчыцай была, і інжынерам была, і навуковым супрацоўнікам старшым нават. Максимум, чаго я дасягала, это палова таго, што зарабляў мой муж. Хаця мы з ім аднолькавыя дыпломы мелі. Так што вот Хочацца сказаць, хто на што вучыўся, але ў гэтым выпадку гэта не працуе. Насамрэч, я шчыра чакала, спадарня Ірына, што вы скажаце, хацела б я жыць у грамадстве, дзе такого кшталту загалоўкі гэта галоўная праблема, але прыкол у тым, што не тое, што гэта нерэалістычна, ну, напэўна, недзе ёсць адзінкавыя выпадкі, дзе сапраўды жанчына зарабляе $1000, а муж 250. Это мы разумеем. Але праблема ў тым, як это падаецца. Афігеть, жанчына тэарэтычна можа зарабляць больш, чым муж. Вы ж толькі паглядзіце ж на гэта ж. І гэта менавіта як быццам бы нейкая праблема ці прынамсі нейкая абставіна, якая патрабуе асэнсавання кшталту. Я зарабляю больш, ім нам ок. То бок той факт, што жанчына можа ў пары зарабляць больш, ён як бы апрыёры не ок, просто вось гэтая гераіня, яна такая крутая, што ёй ок. Тут как бы мы так постарались, вот поднатужились, і вот зараз нам ок. Так. Потерпим так ужо і быць, што ты зарабляеш больш. Так, ці вось, хацел дагнаць жену по доходам. Уже цікава, я сабе не ўяўляю зваротны артыкул. Беларуска хацела дагнаць мужа па доходах і адкрыла жабку па франшызе. Ну, пытанне, чым справа скончылася. То бок, если хацеў, то значит такі не атрымалася, да? А што, аднаго жадання недастаткова? Ну, я всю жизнь хотела догнать мужа по доходам, но как бы так вот. Никто про меня не написал. Про мой шчыры порыв зараблять много грошей. Тады, спадарня Ірына, наступнае пытанне. А што мы, як сціплыя медыйшчыцы і трошкі менш сціплыя грамадзянкі, можам зрабіць з тым, каб гэтая сітуацыя з эканамічнай няроўнасцю змянілася, ці прынамсі з асвятленнем гэтай эканамічнай няроўнасці? Слухай, ну у мяне быў цыкл артыкулаў неяк пра тое, як адзінокія жанчыны, ён там называўся умоўна разведзёнкі з прыцэпам, так вот вельмі груба называўся, да, пра тое, як жанчыны застаюцца без падтрымкі мужчынаў пасля разводу, як яны тыя грошы выбіваюць, як яны кватэры дзеляць, як яны эканамічны гвалт церпяць, будзем называць сваімі імёнамі гэтыя штукі. І на яго была вельмі негатыўная рэакцыя. То бок, як бы, калі гаворыш вот так, як ёсць, ну, кажут, что бабы стервы, что вы хотите? Да не надо было разводиться. Надо было быть милыми, добрыми. Вы же бачили, за кого вы ходили замуж, они же были хорошие, правда, да? А что ж вы потом вот так вот их сапсовали? Правда, была вельмі негатыўная рэакцыя. З боку мужчын, ці з боку жанчын, ці з боку ўсіх? А з боку ўсіх. У прыват жанчыны як бы пісалі, што ну вось так. І тыя гераіні, з кім я гаварыла, яны расказвалі. Але усе яны прасілі напісаць так, каб немагчыма было іх вылічыць. Я разумею, чаму жанчыны могуць так пісаць, зноў жа абарончая рэакцыя псіхікі, а я вось хорошая жонка, са мной такого не здарыцца, мне праз усё гэта пекла не давядзецца праходзіць. А мужчыны гэта, што называецца, паднеслі тролю люстэрка. І ён такі, ой, ну не, ну я ж не такі, я ж не то, што я ж можа толькі калі там сапраўды гэтая стерва мяне сапсуе, неяк разлуе, і там зусім усё будзе дрэнна, а так же я ж хорошы ж. Ну, неяк так. І ўвогуле, як бы аддаваць свае грошы, ну шкада ўсім, это ж свае. Ну, калі ж мне іх заплацілі, то я ж іх варты ці вартая. Ну, а астатнія хай падаганяюць. Напэўна. Насамрэч, мне вельмі спадабалася спадарня Ірына. Я запыталася, што мы можам зрабіць, і вы адразу. А я напісала цыкл артыкулаў. Насамрэч, у нас у медыйшчыц ёсць абалдзенная прывілегія, калі у нас запытваюцца, а што вы зрабілі для чагосьці там, мы проста адказваем, а я зрабіла падкаст пра гендерны гвалт, а я зрабіла падкаст пра разрыў пакаленняў, і ўсё. І ўжо, ў прынцыпе, не трэба ісці на барыкады, я проста пра гэта напісала.
Ну, як бы думаеш, не прылятае пра тое, што проста напісала. Па-першае, ты не проста напісала, ты папрацавала над гэтым, праўда? Это ж мы не проста так вот это сели тут і пагаварылі. Как бы на минуточку. Это праца. Угу. Гэта праца. А ты думала? А я думала, я просто так на пачатку на 11-ю сяджу прыгожая і балтаю са спадарняй Ірынай. Ну вось, За як бы кубышкам гэта вадзічкі. зусім непроста. І тое нават, што мы падымаем такія балючыя пытанні, гэта, ну, пэўная такая грамадзянская мужнасць ад нас, хрупкіх такіх жанчын, крохкіх, прыгожых. Вось. Ну ладно, нас попробуй покраши. Нас крашить не трэба, шановное господарство. Нас надо подписаться, поставить лайк и написать комментарий, як мы выглядаем, не глядзячы на тое, што зараз ужо хутка 11 гадзіна. Ночы. Ужо пеўні прапелі і што там яшчэ ўночы адбываюцца. Жабы квакаюць, а мы яшчэ не вячэралі нават. І не будзем, таму што ж мы на ноч не яму. Конечно. Нам трэба быць прыгожымі, стройнымі, вечна маладымі. І эканоміць. І эканоміць, да. Пачуемся і пабачымся. Абавязкова будзем цэлы сезон кожны тыдзень сустракацца, бо праблемаў для абмеркавання у нас яшчэ вагон і маленькая там тележка. Лайки, колокольчики, все такое, вот как вы любите.